Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 35 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай мове у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі і Ганны Янкуты. No more be grieved at that which thou hast done. Roses have thorns, and silver fountains mud. Clouds and eclipses stain both moon and sun, and blossom canker lives in sweetest bud. All men make faults, and even I in this, authorizing thy trespass with compare, myself corrupting, salving thy amiss, excusing thy sins more than their sins are. For to thy sensual fault I bring in sense thy adverse party is thy advocate, and gainst myself a lawful plea commence. Such civil war is in my love and hate, that I an accessory needs must be to that sweet thief which sourly robs from me. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Ты не сумуй, усюды хібы ёсць. На ружах дзіды, твань на дне крыніцы. Чарвяк нікчэмны блоціць прыгажосць, а сонца ценем месяца зацьміцца. Усе памыляюцца, і я не менш. Даруючы табе грахі цяжкія, я грэшны сам, і грэшны гэты верш, калі не бачыць хіба ён такія. Цябе я вінавачу на судзе, і на судзе ж цябе абараняю. Куды любоў і ненавісць вядзе, я сам з сабой вайну распачынаю. Ты абакраў мяне, цудоўны злодзей, а я цяпер прашу цябе аб згодзе. Пераклад Ганны Янкуты. Ты не маркоцься аб сваёй віне. У руж калючкі, сонца ў хмарах тоне. У срэбнай ручаіне глей на дне, чарвяк схаваўся ў водарным бутоне. Все не без граху, і нават тут грашу я параўноўваю заганы. Памылкаю тваёй загнаны ў кут, апраўдваю яе як апантаны. Я сэнс прыдумаў для бяздумных дзей. Абвінаваўца я і абаронца. Змагаюся з сабой усё люцей і ў гэтай міжусобіцы бясконцай. Мяне абкрадваў мілы рабаўнік, ды як саўдзельнік я суду не ўнік.